Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, вы на канале Каля культуры. Тут я распавядаю аб сусветным да беларускім мастацтве, і сёння я хачу працягнуць тэму Дня памёрлых, распачатага тым разам. Спасылка на першую частку ў апісанні да відэа, ды зверху. І ў той частцы я амаль не распавёў вам пра галоўны рытуальны аб'ект Дня памёрлых – алтар. А яшчэ мяне, ведаеце, зачаравалі уяўленне традыцыйнай мексіканскай культуры аб тым, што адбываецца з душой нябожчыка пасля смерці. Таму акуратненька стаўце свае лайкі. Чаму акуратненька? Думаю, трэба нагадаць. Так, беларускія ўлады лічаць канал Каля культуры ды ягоныя соцсеткі ў Фейсбуку і ВКонтакте экстрэмісцкімі. Таму падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Адпісвайцеся, калі для вас гэта небяспечна. Ну і пагналі. Падчас монтажу гэтага відэа высветлілася, што ў яго ёсць прысвячэнне, бо памёр мой дзед Хамза Салахович Бекмухаметов. Дзед, я цябе люблю. Итак, калі ў вас узнікла пытанне, увогуле, навошта вам ведаць пра дзень памёрлых у Мексіцы? Мексіка, іншы кантынент, новы свет. То, па-першае, з 2003 года ЮНЕСКО абвясціла гэтае свята як сусветную нематэрыяльную спадчыну. Па-другое, ведаеце, смерць та штука гарантаваная у адрозненні ад усяго астатняга. І ёсць вялікая колькасць версіяў, што нас там чакае. А калі? Вось што, калі ўсе гэтыя версіі слушныя, і вам трэба будзе абраць са спісу? Лепш быць добра інфармаваным у гэтым важным пытанні. Таму працягну лікбез. Пра кветачкі з невымаўляльным, з невымаўляльнай назвай дэкатрынак вы ўжо ведаеце, але, так, алтары. Іх будуюць амаль у кожным доме. Тут трэба сказаць ввогуле, што я ў пэўнай ступені спрошчваю. Мексіка – гэта велізарная, мультыкультурная, шматэтнічная краіна. Таму няма ніякай аднастайнасці ні ў формах святкавання Дня памёрлых, ні ва усталяванні алтароў. Ёсць раёны, дзе ахвяраванне змяшчаецца на могілках, куды сям'я ходзіць, каб пайсці, ввогуле паесці і адсвяткаваць. У іншых месцах алтар ставіцца ў доме, у той час, як, напрыклад, у раёнах каля мяжы з ЗША увогуле не ўсталёўваюцца гэтыя алтары, таму што адзначаюць Хэллоуін па паўночнаамерыканскім узоры. Ці, як мінімум, не здзяйсняюць все гэтыя рытуалы ахвяраванняў. І вось у межах гэтага спрошчвання можна сказаць, што адным з самых істотных элементаў кожнага алтара з'яўляюцца асабістыя рэчы, якія належалі памёрлым сваякам. Памятаем гэта яшчэ па мульціку «Таямніца Коко». Прытым, рэчы павінны быць не абы-якія, а тыя, што зробяць ім прыемна. Любімы пачак цыгарэт дзеда, цукеркі, што любіў бабуля, тэкіла, якая падабалася стрыечнаму брату, парфума, якая нагадвае нам пра маму, кніга, якую заўсёды цытаваў тата, і, магчыма, чаму б не, любімае печыва нашага сабакі. У надзеі, што яна дапаможа нам пераправіцца праз раку. Якую раку? Ніжэй будзе гэта ўсё. То бок мексіканцы напаўняюць алтары так, каб продкі змаглі атрымаць асалоду ад візіта. Бляха, і ў гэты момант у мяне адразу ў галаве ўзнікае слова «куцця». А яшчэ гарэлачка з хлебушкам на магілцы. Крыўдна, што ў нас вось няма звычкі ласаваць сваіх памёрлых. Мне падаецца, гэта ўвогуле даведзены да абсалюту прыказкай «добра не жылі, няма чаго і пачынаць». А зараз памёр, еш куццю. А што, калі нябожчык не любіў мюслі? Тады пей гарэлку з хлебушкам. Адны угляводы, уявіць сабе, як пакутуюць мёртвыя нутрыцыёлагі ды гурманы. Дарэчы, калі вось гранолу зрабіць, гэта за куццю залічваецца? Але гэта добра, я адхіліўся.
Звычайна алтар мае некалькі ўзроўняў. Часцей за ўсё іх два. Адзін сімвалізуе неба, другі зямлю. Калі ўзроўня 3, то яны азначаюць неба, то бок рай, чысцілішча, ну і значыцца пекла. Ну і зрэшты, самыя складаныя налічваюць 7 узроўняў, маючы на ўвазе неабходныя крокі, каб апынуцца на небе і адпачываць у адвечным супакоі. І вось у гэтай шматпавярховасці, канешне, можна знайсці паралелі і з заалтарнымі карцінамі ды іканастасамі хрысціянства, і з другога боку са ступеньчатымі пірамідамі Мезаамерыкі. Але калі браць шырэй, то традыцыйная культура палітычна і маёмасна іерархізаванага грамадства ввогуле заўсёды падобны на кніжную шафу. Так? У выпадку алтароў мёртвых зверху месцяцца больш сакральныя выявы, унізе больш прафанныя. Лагічна. Але значна цікавейша паглядзець, што канкрэтна там ставяць, які сімвалічны сэнс яно нясе. Важную ролю ўвогуле грае ідэя 4 элементаў стыхіяў, якія часцяком накіраваныя па 4 баках свету. І пры гэтым розныя ахвяраванні могуць ставіцца ў розныя дні, і пачынаецца ўсё са стыхіі вады. Дарэчы, з якой у гэтай культуры, акрамя вадкасцяў, яшчэ асацыюецца капал. Капал – гэта такая араматычная смала, падобная на бурштын, але значна маладзейшая. Штосьці паміж ім і вось мірай, ці ладанам, все гэтыя вось благавонні. Увогуле, капал увасабляе ачышчэнне душы. Яго водар быццам бы здольны накіраваць нябожчыка да прынесенай ахвяры, а выкарыстанне капала ў кадзільніцы было вельмі важным і ў даіспанскіх рытуалах і было звязана перш за ўсё з пакланеннем богу Тлалоку, што быў богам дажджу і грому, а таксама сельскай гаспадаркі, хатняга агню і паўднёвага напрамку у ацтэкаў. Таксама ён адказваў за хваробы, але гэта іншая справа. Мы, насамрэч, яшчэ гэтага бога ўзгадаем. Пакуль што скажу толькі, што гэта быў збольшага добразычлівы, прыхільны да людзей бог. Але яму ў ахвяру тапілі дзетак. У межах рэалізацыі воднай стыхіі ставяць на алтары проста ваду. Бо гэта ушаноўвае чысціню душы і адраджэнне жыцця і ўвогуле звязана вось з гэтай ачышчэннем. Это адзін з галоўных хэштэгаў. Акрамя таго, вада патрэбная, каб памёрлыя маглі паталіць смагу пасля доўгага падарожжа. За стыхію паветра адказваюць выцінанкі. Так, яны ўвасабляюць подых жыцця і радасць свята. І кажуць, што калі яны пачынаюць варушыцца ад ветра, значыць, душы памёрлых прыбываюць да алтара. Зусім так, як на нашыя дзяды. Перад вячэрай, калі адчынялі дзверы і вокны, і рух галінак на вуліцы ці шторы якосьці прымалі за знак таго, што душы продкаў прыйшлі. Далей ідуць свечкі і лампадкі, якія сімвалізуюць агонь, лагічна, так, і ввогуле асвятляюць дарогу дадому, а таксама даюць надзею. І вось што цікава, важным элементам алтароў з'яўляецца соль. Так, звычайная наша соль, як элемент ачышчэння, які служыць прадухіленню забруджвання душы ў падарожжы туды, ну, значыцца, і назад, зваротна. І, канешне ж, хлеб мёртвых. То бок, вось, знаёмыя нам хлеб і соль тут разведзеныя. Значыцца, што такое хлеб мёртвых? Гэта такая амбівалентная штуковіна, мае падвойнае значэнне. З аднаго боку ён прадстаўляе хрысціянскую эўхарыстыю, а з іншага боку ён уяўляе сабой цела памерлага, якое упрыгожваецца скрыжаванымі косткамі, таксама вось як з хлеба, і ўсё гэта пасыпанае цукрам. Традыцыя гэта вядома і ў Еўропе. У сярэднявечнай Іспаніі на свята ўсіх святых, то бок на 1 лістапада, рабілі хлеб, што па форме імітаваў рэліквіі, то бок мошчы, так, целы святых. А ў нашыя часы гэта ўсё трансфармавалася ў марцыпанавы прысмак з міндальнай пасты і цукру, які называецца «huesos de santo» – косткі святога. Прадаецца ў кавярнях, даволі смачнае. Але вось на алтарах мексіканскіх
За зусім салодкае адказваюць чарапушкі, так званыя калаверыты. Я не ведаю, як гэта па-беларуску, па-іспанску, з якім ввогуле гэта вымаўленнем казаць, ад калавера чэрап. Зроблены яны ці з цукру, ці з шакаладу, ці з амаранта, і намякаюць яны на смерць і пэўным чынам высмейваюць яе. Прынята пісаць на ілбах гэтых чарапушак імя памерлага або нават жывога чалавека. І ў многіх месцах у Мексіцы традыцыйна кожнаму дзіцяці даюць свой чэрап з напісаным на ім ягоным імём. Як у тым анекдоце. Чэрап Леніна ў 12 год, чэрап Леніна ў 24. Амаль заўсёды алтар упрыгожваюць аранжавыя аксаміткі, тыя самыя сэмпасучель, што я ўжо ўзгадваў у папярэднім відосе, а ў некаторых частках Мексікі з іх нават робяць аркі ля ўваходу ў дом, дзе ў гэтым годзе хтосьці памёр. Да таго ж, абавязкова прысутнічаюць фотаздымкі памёрлых. Тых, каго запрашаюць у госці. Ды іхнія улюбёныя асабістыя рэчы, ежа, напоі. Але акрамя асабістых густаў ёсць на алтары і сімвалічная ежа. Часцяком гэта ці кукуруза, маіс, ці нават дадаюць хутчэй, чым альтэрнатыва тут, розныя зернавыя ды бабовыя, таму што яны сімвалізуюць стыхію зямлі і выступаюць як сімвалы новага жыцця. Вельмі часта алтар таксама ўпрыгожваюць рознымі традыцыйнымі рамеснымі вырабамі. Перш за ўсё, статуэткамі катрынак, зробленымі з пап'е-маше. Але найбольш цікавы персанаж, што можа з'явіцца на такім алтары, гэта выява сабакі. Не гэтага. Я маю на ўвазе Ксолаіцкуінтлі. Здаецца, так гэта гучыць. Гэта такі мексіканскі лысы сабака, што дапамагае душам памёрлых трапіць, куды ім трэба. І вось гэты самы правадыр, гэта вельмі цікавая істота. Сабака як псіхапомп, той, хто суправаджае памёрлага ў пасмяротнасці, існуе ў розных культурах. Напрыклад, у старажытна-грэцкай міфалогіі. Там сабака – гэта спадарожнік бога Гермеса, вястуна багоў і ахоўніка падарожнікаў. Бо шмат у якіх культурах пасмяротце – гэта шлях. І ў мезаамерыканскай культуры гэта шлях у Міктлан. Месца памёрлых. Этымалогія там на мове науа, мікка – мёртвы і тлан – месца. Насамрэч, гэта месца мае ў традыцыйнай культуры шмат назваў. Наш канчатковы дом, месца схуднелых, дом цемры, дом ночы і гэтак далей. Самае паэтычнае, на мой погляд, месца бездымавых адтулінаў. Падарожжа да Міктлана доўжылася 4 гады. Такі тэрмін вызначаўся з той нагоды, што прыкладна такі час патрэбны мёртваму целу, каб пераўтварыцца ў шкілет, страціўшы сваю плоць. На духоўным узроўні за час свайго падарожжа памёрлы паступова страчваў усю сваю індывідуальнасць, фізічную, эмацыйную, успаміны да свядомасць, каб пасля дасягнення апошняга ўзроўню больш не было ўспамінаў пра ягонае папярэдняе жыццё, і ён ці яна зноў маглі стаць насеннем жыцця новага. Важна адзначыць, што гэта не значыць ідэю рэінкарнацыі. Няма такога, што адна і тая ж душа будзе перавасоблена зноўку ў чалавечую істоту. Хутчэй, гаворка ідзе пра жыццёвую энергію, якая будзе абнаўляцца ў цыкле жыцця і смерці. Шлях у Міктлан складаўся з 9 ўзроўняў. Ці, ёсць такое меркаванне, але вельмі верагодна, што на гэтую колькасць паўплывалі хрысціянскія ўяўленні аб 9 колах ада і гэтак далей, і ўвогуле за падрабязнасцямі чытайце боскую камедыю Данте Аліг'ері. Але сінтэтычная мадэль, сабраная з розных крыніцаў, выглядае прыкладна так. Спачатку трэба было прайсці праз сярэдзіну 2 гор, якія ўвесь час сутыкаліся адна з адной. Затым па сцежцы, дзе чакае змяя. Затым забрацца на гару, дзе трэба ісці па абсідыянавых вострых нажах. Гульня ў кальмара якая-то. На наступным узроўні чакае вецер, такі халодны, што рэжа, як нажы. Але калі памёрлы атрымаў усе неабходныя ахвяраванні падчас
пахаванняў, то гэтае ахвяраванне ад гэтага ветру абароніць. Далей чакае месца, дзе такі моцны шум ад сцягоў, што памёрлы глохне. Потым яго расстрэльваюць стрэламі, на 7-м узроўні ягуар жрэ ягонае сэрца, ну і напрыканцы трэба пераплысці сцюдзёную раку. І менавіта там, на яе беразе, яго чакае сабака. Той самы лысы Ксолва-Ицку-Інтлі. Калі гэты пёсель прызнае памерлага сваім гаспадаром, то дапамагае яму пераплыць ваду на сваёй спіне. Пры гэтым, важны момант, сабака павінен быць рудаваты. Таму што чорныя і белыя сабакі не маглі пераплысць гэтую раку. І зрэшты, памёрлы прыбываў Міктлан, дзе рабіў ахвяраванне богу смерці Міктлан-Текутлі у ягоным храме. Самае цікавае ў гэтай гісторыі, што пры ўсёй складанасці вышэйапісанага Міктлан быў толькі адным з месцаў, куды маглі трапіць памёрлыя. І ўсё залежала ад абставінаў смерці. Альтэрнатывы такія. Тлалокан. Месца, дзе валадарыць той самы Тлалок, бог дажджу. Пэўны земны рай. Туды сыходзяць тыя, хто памёр пры абставінах, звязаных з вадой. Напрыклад, забітыя маланкай, тапельцы, хто ўтоп, так, а яшчэ ахвяры праказы, бубонаў, каросты, падагры і вадзянкі. А то бок усе тыя, чые, значыцца, хваробы, за якія, дарэчы, адказваў наш бог Тлалок, былі звязаныя са стыхіяй вады. Другі варыянт называецца, куды вы можете трапіць, Ічан Тонаціў Ілуікатль, дом сонца. Гэта месца, дзе заўсёды зеніт, дзе сонца свеціць найбольш ярка, нават не пакідаючы цені ад прадметаў на зямлі. І туды прыбываюць тыя, хто загінуў аблязо на краі абсідыяна, то бок войны, забітыя ў баі. Гэта такая своеасаблівая вальгала. І гэтыя войны, яны праз 4 гады знаходжання там, у гэтым раю, ператворацца ў калібры, каб вярнуцца на зямлю. Маці боска, як паэтычна. Таксама да гэтай групы, тых, хто трапляе ў дом сонца, належаць ахвяры чалавечых ахвяраванняў. Таксама жанчыны, што памёрлі пры родах. Бо у ацтэкаў жанчына, што памёрла пры родах, лічылася воінам, які загінуў у баі. Самае цікавае, што да гэтай групы яшчэ трэба дадаць гандляроў, якія памёрлі ў камерцыйных экспедыцыях. І ў гэтым ацтэкі кардынальна адрозніваюцца ад культураў старога свету, як Еўропы, так і Азіі. Тыя заўсёды камерсантаў змяшчаюць у самым нізе іерархічнай лесвіцы. Ну і зрэшты, апошні варыянт пасмяротнасці – гэта так званае цінкалько, или сінкалько, я так разумею, хутчэй. Гэта месца для дзетак, якія памёрлі, калі яшчэ смакталі грудзі. І гэтым дзеткам наканавана знаходжанне месца, якое называецца Чычуаль-Куауку. Неяк так. Перакладаецца гэта ўсё як дрэва грудзей. То бок там яны сілкуюцца бесперапынна і шчасліва раслінным нектарам, які выцякае з гэтага дрэва, і чакаюць другога шансу вярнуцца на зямлю. Як мінімум, як тая самая жыццёвая энергія. Пры гэтым, усе гэтыя варыянты – гэта ацтэкская культура, так? Напрыклад, у культураў майя былі свае скрыжаванні вось гэтых пасмяротных шляхоў. І тое, што мяне найбольш зачароўвае ва ўсей гэтай міфалагічнай гісторыі, гэта насамрэч паэтычнасць. Бо смерць – гэта страшна. І ці не адзінай абаронай, адзінай зброяй, што дапамагае пераадолець псіхіцы, гэты вусціш, апынаецца паэзія. Таму, калі штосьці ідзе не так, паспрабуйце гэта паэтызаваць. Вынік, мабыць, і не зменіцца, але стане лягчэй. На гэтым развітваюся. Беражыце сабе, спажывайце мастацтва. Ну а з вами быў Мікіта Моніч.
Пабачымся. У Міктоне. Не, жартую. Пабачымся каля культуры, зразумела. Пока-пока.